Усім прывітанне, для вас працуе Зміцер Лукашук, і мы працягваем падводзіць вынікі адыходзячага 2020 года, ну і абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі ў нашым супольным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы. Сёння моя гостья – выбітная пісьменніца, настаўніца Ганна Севярынец. Добрый день, спадарыня Ганна. Добрый день, спадар Зміцер, выбітны журналіст, вядоўца і аўтар бліскучай кнігі «Укладальнік. Нацыянальная ідэя». Ось як я вам падаруначак у адказ. Як там было пра зязюлю, якая хваліць пеўні, да? Ну, амаль што па класіцы мы з вами пачалі. Але пра што будзем гаварыць, як будзем падводзіць вынікі? Ось я ўсё ж такі не магу адысці ад таго, што апошнія падзеі ў Беларусі апошніх паўгады, скажем так, яны сталі першымі на палосах усіх сусветных СМІ. На падставе іх напісана ўжо пад 500 песень рознымі музыкамі розных жанраў. Вершаў вельмі шмат напісана, і вось хацелася б абмеркаваць все ж такі, як гэты год адбіўся на беларускай літаратуры. Але давайте пачнем з вас. Ну, вот вы узгадалі там кнігу нашу з Максімам Гаруновым, «Нацыянальную ідэю». Ну і звычайна, вот кнігу выдаў за год пісьменнік, ужо поспех. Вот я тут працаваў, я рабіў. А вы, я так разумею, паспелі нарабіцца дык нарабіцца. Чым можаце пахваліцца? Ну, ў гэтым годзе выйшла 3 кнігі, не ўсе яны, канешне, былі ў гэтым годзе напісаныя, таму што выдавецкі ж працэс не такі хуткі, як у вас з Гаруновым, часцей за ўсё. Але выйшла 3 кніжкі, адна выйшла ў маскоўскім выдавецтве «Время», на рускамоўная, я крыху саромеюся, таму што яна напісаная наогул даўным-даўно. І чаму я пагадзілася ў «Времені» выдавацца, таму што ў ёй шмат па-руску пра беларускую літаратуру. І для мяне было ў свой час важна, каб рускамоўныя чытачы, а асноўны наклад пайшоў на Расію, сюды зусім не шмат прывезлі, каб яны маглі пачытаць пра беларусаў. Там і дзеянне ў Менску адбываецца, і там шмат прадубоўку уплецена таку агульнай. Ну, то бок вось такая кніжка па-руску выйшла, а па-беларуску я выступіла ў гэтым годзе як укладальнік. Это моя любімая справа, насамрэч. Больш за ўсё я люблю сябе ў ролі укладальніцы. Гэта выбраныя творы Купалы, ось якога я вам прынесла у якасці навагодняга падарунка. І 3 Анегіны, гэта паралельна заверстаныя 3 тэксты, арыгінальны пушкінскі, пераклад Дудара і пераклад Куляшова. Выданне вельмі для мяне дарагое, 3 гады яно рыхтавалася, 3 гады спачатку яго таксама думалі выдаваць у Расіі, потым адмовілася Расія з фармулёўкай «С этим автором мы работать не будем». Я спачатку думала, што это со мной, таму што грошы павінны былі ісці праз бюджэт саюзнай дзяржавы, бо это была ў 17 годзе такая знаходка, першы беларускі пераклад. Адразу ж мне з Масквы паступілі нейкія прапановы. І я спачатку падумала, што ў саюзнай дзяржаве рашылі не працаваць са мной. Я прывыкла да такого стаўлення, што з прозвішчам гэтым. А потым я зразумела, што яны не захацелі працаваць з Дударом. Таму што, напэўна, пагуглілі, а Дудар, ён же ж такі русафоб, што, безумоўна. Ну, то бок, я радая, што ўрэшце рэч гэта взялося беларускае выдавецтва, і мы выдалі такі, ну, касмічнае выданне. Я вельмі рада, ганаруся ім і люблю эту кніжку. Спадарыня Ганна, я разумею, што вы, канешне, не літаратурны крытык, не там які-небудзь заснавальнік якога літаратурнага
конкурсу там ці журы там ці прэміі ці яшчэ што-нибудь, тым не менш вы ж все ж таки сочыце за тым, што адбываецца ў айчыннай літаратуры. Наколькі, на ваш погляд, все ж таки плённым быў гэты год для беларускіх літаратараў? Ці вот шмат яны змаглі выдаць, напісаць, ці ёсць на што звярнуць увагу? Ну, я у гэтым годзе вельмі цяжка было сачыць за літаратурным працэсам, насамрэч, і чытаць вельмі цяжка. Напэўна, з навінак літаратурных я яшчэ нічога не прачытала, акрамя некаторых главак з нацыянальнай ідэі. Але, безумоўна, я назіраю, я лічу, што на што мы павінны звярнуць увагу ў гэтым годзе. Найперш на перакладчыцкія праекты ў гэтым годзе скончылі і выдалі шмат вельмі важных перакладных твораў. Гэта і Оруэлл, здаецца, адразу ж і пайшоў продаж, і добра, гэта і дзіцячай літаратуры шмат, і шмат такой еўрапейскай класікі і сучаснасці, якую таксама трэба ведаць. То бок, вось усе паліцы з перакладной літаратуры беларускай, безумоўна, трэба на іх глядзець. Я ведаю, што выйшла цікавая кніжка ў Марыі Мартысевіч. Я сачу за яе паэтычнай творчасцю, она заўсёды цікавая, абавязкова трэба паглядзець, што выдала Марыя. Гэта тое, вось, што ў мяне так у галаве. Празаікаў нічога я не чытала ў гэтым годзе, нягледзячы на тое, што трэба было б і апошнюю кнігу пана А прачытаць, і Федарэнка «Жэтон на метро» трэба было б прачытаць, але нешта не дайшлі рукі, ўсё буду яшчэ чытаць. Апошняя кніга пана А маецца на ўвазе Альгерд Бахарэвіч. Так. Ну, гэта ж, і калі я правільна памятаю, гэта кніга года па версіі «Свабоды». Сёння там шмат экспертаў, то бок яна такой прыйшла экспертны савет, то трэба зазірнуць. Хаця мне цяжка вельмі чытаць спадара Альгерда, але трэба паспрабаваць. Ну і так асабіста для мяне важна, што, нягледзячы на тое, што за кратамі знаходзіцца Павел, а ў яго выходзяць кніжкі, перавыдаюцца кніжкі, і я вельмі раю і вельмі радая сама, што перавыдадзеная «Люблю Беларусь». Это адна з такіх фундаментальных кніжак і ў маёй бібліятэцы, я шмат ёй карыстаюся і ў працы, і па жыцці. Ну і другая частка «Беларусаліму», якая ёсць прадчуваннем і прадказаннем тых падзей, якія цяпер адбываюцца. Это вельмі цікава з пункту гледжання фенамена творчасці, што чалавек у 2019 годзе спрагназаваў 2020, а сам у гэты момант знаходзіцца ў турме, не можа ўдзельнічаць, і это ўсё вельмі будзе потым цікава яму і самому аналізаваць, усведамляць. Дарэчы, вось хацеў пачаць з гэтага, але неяк загаварыліся мы з вами. Тым не менш нагадваюць нашыя слухачы. Ірына Азема піша: «Вітаем паважаную Ганну Канстанціновну і віншуем з днём нараджэння брата, шаноўнага Паўла Канстанціновича. З вялікім задавальненнем чытаю яе творы, творы Паўла, творы бацькі Канстанціна Паўлавіча». Такі вось вас сямейны прыхільнік, можна сказаць, ёсць, які чытае ўсе вашыя творы. Так што, карыстаючыся момантам, безумоўна, Павел зараз не зможа паслухаць нашыя цёплыя словы, якія мы скажам у эфіры, але я нагадаю, што паштоўкі за краты адпраўляць можна. І я думаю, што хай не сёння, заўтра, але праз тыдзень, праз два, але атрымаць нейкія віншаванкі Паўлу будзе ў любым выпадку прыемна. Гэта так. Увогуле, вы вот так вот не ўзгадалі ніводным словам, напрыклад, топавага пісьменніка па нейкім вызначэнні пэўных людзей, скажем, Віктора Мартынова. Рэвалюцыя. Так, выйшла рэвалюцыя. Я, правда, не чытала, але бачыла, што людзі чытаюць у электрычках. Ну, то бок я вось калі еду. Ну так, у электрычках чытаюць, і я так і радавалася за Віктора. Але я, сказаць па праўдзе, вот гэтых кніжак цяпер баюся. І прыблізна яшчэ год, два ці тры буду баяцца чытаць прозу пра цяперашнія падзеі,
Хаця рэвалюцыя таксама напісаная раней. Размаўляў на гэтую тэму, ён напісаў яе, здаецца, ну, типа, задумаў яе, там, гадоў летні 10 таму. Так, яна прыблізна будзе аналізавацца ў тым же самым кейсе, што і Беларусалім, другі рэвалюцыя. Але мне было страшнавата брацца, таму што я вельмі люблю мову Марціновіча, вельмі люблю ноч са сваімі там нейкімі агаворкамі. І я пабаялася, што яна мне нешта пераб'е. І не стала чытаць. Вось, ну, але дойдуць справы і да яе, безумоўна. Дарэчы, вось цікавае пытанне. І тут зараз не пра тое, што ці беларуская пісьменніца Светлана Алексіевіч, калі яна піша па-руску, але вось ці беларускія пісьменнікі, тыя беларусы, якія жывуць за межамі, пішуць па-руску, той же самы Саша Філіпенка. Вось ён для вас беларускі пісьменнік. Вот вам цікава было б з яго творчасцю апошнімі пазнаёміцца? Ну, я таксама так адсочваю Сашу Філіпенка, хаця мне зноў жа складана яго чытаць, я не надта прымаю такую стылістыку, такую сучасную, не гатовая сфармуляваць больш дакладна, але ўнутры я разумею, пра што я кажу. Вось, у любым выпадку, безумоўна, гэта беларускі пісьменнік. І я лічу, што мы і наша культура якраз таки можам сабе дазволіць уключаць у свой такі у свой континуум, кругабег, не ведаю, як это назваць, арэал, так, полілінгвістычныя з'явы, таму што Мойша Кульбак, ён беларускі пісьменнік, Адам Міцкевіч, это беларускі пісьменнік. Для мяне ўсе гэтыя людзі, якія пішуць пра Беларусь, якія рэалізуюць пра сваю творчасць рысы нацыянальныя, якія займаюцца пытаннямі нацыянальнымі і якія самі сябе пазіцыянуюць, ну, Міцкевіч, ладно, мы яго гвалтам прыцягнем, але пазіцыянуюць сябе як беларускія пісьменнікі, яны ўсе, безумоўна, беларускія пісьменнікі. Ці адчуваеце вы, што неяк стаўленне, адносіны, цікавасць да беларускіх творцаў змянілася апошнім часам? Ну, так. Шараговых беларусаў. Яна проста вырасла так, што мы цяпер, тыя, хто абслугоўвае вось такія патрэбы, мы ўжо не паспяваем. Раней літпрацэс бег папярод чытача, таму што ў нас пісалася, стваралася значна больш, чым чыталася. А цяпер цікавасць і попыт значна нас пераганяе. Прыкладам, цяпер, калі ў людзей ёсць такі прага да свайго слова, у нас не хапае нейкай навігацыі і ў сеціве, і ў папулярных выданнях, каб людзі маглі імкліва, хутка падабраць для сябе кола чытанняў, таму што это ж вельмі лёгка з гэта спрыгнуць. Калі ты, прыкладам, хочаш чытаць нешта па-беларуску, тебе падсунуць там нейкае нізкаякаснае, ці нецікавае, ці дрэнна напісанае, ці з дрэннай мовай, і, ну, ўсё, і саб'еш гэтую хвалю. Таму, ну, і проста не сваю кніжку учэпіш, так, бо кніжкі розныя, людзі розныя, патрэбы розныя ва ўсіх. Вельмі не хапае цяпер навігацыі, вельмі не хапае такіх сайтаў, рэсурсаў такіх, як, ну, прыкладам, па-руску ёсць Арзамас альбо Полка, дзе людзі могуць абіраць сабе кола чытання, сыходзячы са сваіх нейкіх запатрабаванняў. То бок мы ўжо цяпер моцна адстаем. І я не ведаю, што рабіць, таму што на ўсё рук не хопіць, і больш за тое я, прыкладам, напэўна, не магу стварыць навігацыю па літаратуры, мне недастаткова кампетэнцый, але сучасныя крытыкі, тыя, хто адсочвае гэты працэс, тыя, хто ў тэме, я думаю, што яны б маглі вельмі здорава дапамагчы цяперашняй сітуацыі, калі б яны заняліся менавіта нават не папулярызацыяй, а хаця б навігацыяй. А гэта сапраўды вось патрэбна людзям, звычайным беларусам? Так, безумоўна. Як вы гэта ведаеце? Ну, па-першае, я хожу ў двары. І 3-4 разы на тыдзень, раней гэта сустрэчы
асабістыя. Цяпер гэта ў асноўным Zoom, а паколькі Zoom, то значыцца гэта не толькі ўжо нашы суайчыннікі, але і дыяспара, таму што для Zoom межаў няма. І кожны раз падыходзяць людзі, а колькі пішуць у прыват бясконца, і я не магу задаволіць, таму што я магу людзям напісаць толькі сваё нейкае кола чытання ці там прыхільнасцяў сваіх. Я стараюся спытацца, а што вы любіце, а што вы чытаеце? І потым, калі прыкладам чалавек кажа, што ну вось я люблю фантастыку, а я не надта арыентуюся ў фантастыцы, так? Фэнтэзі яшчэ крышачку я ведаю беларускае. Ну і так ідзе ў ход ты чытанне да Гідройца, калі я была ў журы, то бок я адтуль з гэта спісараю, але ж кніжак значна болей. І ну вось у дварах пытаюцца кожны раз, што пачытаць. У прыват прыходзяць прыкладна 7-8 запытаў у тыдзень, калі людзі проста пытаюцца: Ганна, парайце, што падарыць, што пачытаць, што параіць, што... І гэта быў бы вельмі запатрабаваны такі навігацыйны ресурс. Ввогуле, вы узгадалі там фэнтэзі, сапраўды, вот раней, там яшчэ колькі гадоў, там 5-10 таму, я звычайна, вот была такая думка, ну вот чаму, вот я люблю фэнтэзі. Чаму няма беларускамоўнага фэнтэзі? Я б з такім задавальненнем чытаў. Сёння на якія патрэбы, запатрабаванні чытача не паспявае адказваць творца? Разумееце, што у нас вельмі такая літаратура, якая напісалася да гэтага часу, на мой погляд, гэта выключна мой такі погляд як чытача, яна даволі замкнёная на самой сабе. Не ў сэнсе на беларускасці. Я толькі прыклад, я лічу, што гэта правільна. Мы павінны спачатку вывучыць сябе, а потым усё іншае. А замкнёная на аўтары. То бок у нас у кніжках, шмат у якіх, акрамя аўтара, нічога няма. І акрамя аўтарскай нейкай такой балючай ідэі, якую ён хоча данесці, нічога няма. Канешне, прафесійныя літаратуразнаўцы разумеюць, што кніжка гэта ёсць аўтар і нішто іншае. Але аўтары, калі яны думаюць пра сябе толькі і выключна, тады яны і пішуць пра сябе. А калі ў іх такое шырокае кола і цікавасцяў, і праблемаў, і ўсё астатняе, і яны больш за тое не настойваюць на сваім поглядзе на жыццё, а спрабуюць даць яго шырэй, то гэта, канешне, цікава. А пакуль вось шмат якія кніжкі, якія пішу, я проста чытаю, я проста бачу за імі проста аўтара і ягоную нейкую больную праблему. А гэта не цікава пра гэта чытаць, калі яно не шырока, калі яно не становіцца тваім. Тут такі баланс, это не навучыш, это просто само сабой так адбываецца, калі чалавек усё ж такі шырэйшы. Бо аўтар піша безумоўна пра сябе, але трэба выходзіць глобальней. Но это ад таго, што літаратура шмат часу развівалася без чытача. Просто это натуральны абсалютна стан. А от зараз, наколькі магчыма гэта ўсё змяніць, я маю на ўвазе, прычым нават у такім, ну, можа быць, банальным сэнсе, вот калі пра гэта казаць, безумоўна, я разумею, кожны пісьменнік лічыць сябе, ну, калі там не будучым нобелеўскім лаўрэатам, то хаця бы там лаўрэатам прэміі Гідройца, такім мысляром Бахарэвічам 2.0, такое вот что-нибудь. А людям же ж хочется вот читать в электричках некие детективные романы, там любоўныя романы, там нешта фэнтэзі, тое ж самае. На гэтым Гідройца не заробіш. Ну і добра, а на што? Але людям трэба. І вот по-беларуску. А вот як ці гатовыя пісьменнікі сказаць: ладно, не буду я там Нобелем, але вот... Ну, безумоўна, гатовыя. Ну, я ж прыкладам пішу не для Гідройца.
Лявон Юревич, Наталья Гордиенко пишут не для гидройца, это все не премиальная абсолютно литература. Моладзь литературная, ну, я спадзяюся, піша не для гидройца, поэты не для гидройца, за поэзию не дают гидройцев. Не, я не думаю, что тут нехта піша для гидройца. Есть люди, безумовно, но они не вырашают, бо книжки, написанные для премии, они отрымливают премии, и все, и сыходят. Это ж такая, як бы, баланс у гэтым існуе. Ухапае у нас цяпер дэтэктыва, ухапае лёгкай літаратуры. Вось якраз такой літаратуры, якую не запатрабавальны чытач. Гэта не дрэнная характарыстыка, а проста чытач, які можа чытаць любое. У нас дастаткова. Ну, так, каб пачытаць у электрычцы, я лічу, што і дэтэктываў хапае, і фэнтэзі цяпер хапае, нейкіх такіх эксперыментальных рэчаў, просто што яны менавіта нашых, беларускіх нашых, безумоўна. Ну, вон у нас як Кірыл Стаселька актыўна выдаецца, гэта такая літаратура, ну, масавая, разлічаная на шырокае кола, і я не думаю, што складана чытаць моладзь цяперашнюю празаічную, таксама не складана. Ну і наогул у нас такіх прям ужо забубённых пісьменнікаў, якіх не прачытаеш у электрычцы, у нас іх не шмат. Мы ўжо з вами на гэтую тэму гаварылі, але вот яна ўсё ж такі і людзям цікавая, і мне не дае спакою. Наколькі вот мы пачалі праграму з таго, што які час у нас зараз, наколькі ўсё ж такі паспявае беларускі творца за часам. Калі мы ўбачым адлюстраванне, мне некалі прыйшоў у студыю Владзімір Некляеў, що толькі на пачатку ўсяго гэтага, і кажа, на адным, я тут ведаю одну гісторыю, там гісторыя любві, там звязаная з пратэстамі, да там такое, я вот напишу. Я чакаю, калі? Вот калі гэта ўсё будзе? Ну, я не магу змяніць сваю папярэднюю тэзу, бо яна... Ну, это просто такі стан рэчаў, это ўсё будзе значна пазней. А ўсё, што напішацца цяпер, як бы у літаратуры так, паэзія, нон-фікшн, проза. Я, напрыкладам, не ведаю, можа, я просто не чытала, мне не трапіліся на вочы, не ведаю твораў, напісаныя ў 90-е пра 90-е, вартых. Я ведаю шмат творцаў, якія пісалі выбітныя, бліскучыя рэчы, калі паміж імі і іх часам, якія напісваюць, была адлегласць. І гэтыя ж творцы, калі гэтай адлегласці няма, пісалі абсалютна бездапаможныя рэчы. Ну, абавязкова павінна быць адлегласць. Таму паэзія, потым нон-фікшн. Нон-фікшн трэба пісаць ужо, трэба збіраць ужо. І я ведаю музейшчыкаў, цудоўных музейшчыкаў, якія ўжо збіраюць экспанаты для будучых музеяў, бо это ўсё рухне, это ўсё знікне імгненна. І нон-фікшн трэба збіраць ужо. От літаральна цяпер нейкія перыяды адлюстроўваць нейкімі вуснымі гісторыямі, нейкімі ўспамінамі, напісанымі, нейкімі дзённікамі, яшчэ нечым трэба ўжо гэта рабіць. А проза, не, страшна думаць, я б цяпер не чытала тое, што будуць пісаць пра цяпер. Бо гэта будзе тэндэнцыйна, нацягнута, у гэтым не будзе абагульненняў, но это будзе такое цяжкае чытанне для чалавека, прыкладам, які мае да кніжкі нейкае патрабаванне. Атрымліваецца, што калі б у якім-небудзь 99-м годзе пан А напісаў сваю кнігу «Мае 90-е», то гэта было б не тое. Ну, ён яе не напісаў. Да, то акурат зараз гэта тое, што як і трэба. Ну так, гэта ўжо нейкая такая больш-менш прыстойная адлегласць дзеля таго, каб такая пісьменніцкая рэфлексія адбылася. І я думаю, што я адчуваю спадар Альгерд, ну, чаму ж не напісаць раней. Ну, гэта просто такі закон. Хаця можа стацца нехта такі больш смелы і нехта не абцяжараны ведамі пра законы, вось гэтыя ўсе, ён нешта класнае напіша. У гэтым годзе беларусы, яны все просто зруйнавалі, ўсе стэрэатыпы, пабілі ўсе шаблоны. І, дарэчы, столькі стварылі крэатыўных тэкстаў, прыкладам плакатных,
столькі стварылі нейкіх такіх незвычайных жанраў, вось выдаць зборнік плакатаў. Это будзе, это, па-першае, будзе, это прадасца проста імгненна. Сборник протестных плакатов. Это будет такая довольно толстая книжка, да, вот это все, як ощущение, ОМОН и мы, антонимы, да, вот это просто некая шедевральная штука. А вот это все, значит, Деникин, Будённый, Колчак, да, ну и теперь уже пошли вариации, там, Савиньон, Шардоне, Савиньон. Это просто нават сборник таких этих плакатов, это и текст, и визуал, и все это было вельми цікаво. То вот это все теперь классно. А проза потым. Шкада, конечно, что проза потым... Не, яе напишуць, безумоўна. Просто што, ну, якой яна будзе якасці, тут невядома. Ці не адмовіліся вы ад ідэі напісаць сваю кнігу вось па гэтых падзеях, але ну не мастацкую кнігу, як вы нон-фікшн. А вось да, нон-фікшн гэта смукавозчыкам у галоўнай ролі. Я крышачку упусціла момант. Насамрэч трэба было рабіць кніжку, як я правёў гэтае лета. Трэба было ее рабіць, але ж я такі упусціла момант. Трэба было лета зафіксаваць, канешне. Просто мне падавалася, што вось яшчэ колькі, мы тут пераможам і тады ўжо напішам за ўсё. Крышачку працягнецца наша лета, але паколькі цяпер ёсць і восень, а цяпер ёсць і зіма, і гэта ўсё абсалютна розныя рэчы, і яны вельмі з надвор'ем сінхранізуюцца, канешне. Летнія пратэсты жнівеньскія, восеньскія пратэсты вось гэтым драматычным пераходам з маршаў у двары прыкладам, але уздым гэтых двароў і такі час стварэння легендаў. Да? У нас жа Мінск, мы ўсё бедавалі, Мінск не мае сваіх легендаў, экскурсаводы несчастныя на фэсце экскурсаводаў, все это старыя легенды уздымалі, нешта заново стваралі, ўсё это людзям. Каб Мінск меў свой пласт легенд гарадскіх. І тут за восень колькі іх нарадзілася, сотні, і новых тапонімаў легендарных, і новых нейкіх маршрутаў будучых экскурсійных. То бок восень, канешне, была такая плённая у гэтым сэнсе. Зіма зусім іншая. То бок трэба драбіць цяпер гэтыя кніжкі. Лета, восень, зіма, а летнія ўражанні ўжо ўсе патускнелі, сышлі, на іх напластавалася восень. Карацей, тут нельга было спаць у шапку. Я праспала гэты момант, вось, і цяпер трэба думаць, як гэтую кніжку зрабіць па-іншаму. Будзем думаць, на тое, як бы і творчасць, не тое, што ты як машына задумаў, план включыў, значыцца, і робіш, а трэба рэагаваць. Вось пра гэтае праспалі. Ведаеце, вот вы ўзгадалі нашу з Максімам Гаруновым кніжку «Беларуская нацыянальная ідэя». Мы яе ўжо пачалі рабіць вясной. Калі думалі яшчэ, што вот гэтыя развагі, спрэчкі пра нацыянальную ідэю, можа быць, каму-то будуць цікавыя. І калі прапанавалі нам выдаць 1000 асобнікаў, мы сказали, можа быць, хай будзе, хаця, каму яно асабліва патрэбна, там 10, 20, 100 чалавек. На сёння з 1000 асобнікаў засталося 100, якія, я так думаю, і Павел Белаус перакананы, разыдуцца таксама вельмі хутка. Я да чаго кажу? Мне напісалі ў адных каментах: злавілі хвалю. Мы не ловили хвалю, не пролічивали, не разлічивали нават на такую цікавасць. І вот я до ваших праспалі, і вот гэтую хвалю і цікавасць. Вот гэтая хваля цікавасці ёсць. Трэба ловіць хвалю. Ці паспеюць злавіць хвалю? Гэта просто тое, што зараз адбываецца, гэта не тое, што будзе хваляй. Тое, што зараз адбываецца, будзе мець сталы інтарэс ад гісторыкаў, ад даследчыкаў, ад сацыёлагаў. Я ўчора ўдзельнічала ў Zoom-гутарцы у межах прэс-клуба, і сацыёлагі кажуць, што адбываюцца рэчы зусім нестандартныя для сацыялагічных законаў. То бок тут ужо, што тычыцца гэтай тэмы пратэстаў цяперашніх у Беларусі, яе будуць вывучаць, і тут хваля будзе ісці, і не толькі наша ўнутры беларуская, і сусветна, і мы будзем узбагачаць
рэфлексаваць і сусветную рэфлексаванне сваімі, ну як от немцы рэфлексавалі над нацызмам, і гэта агульначалавечы грунт і здабытак нямецкая рэфлексія над сваімі праблемамі. Гэтаксама і наша спасціжэнне нашых унутраных працэсаў, это будзе цэнна для ўсяго свету. Тут не трэба лавіць хвалю, яна будзе заўсёды, яна будзе сталая, гадоў яшчэ 200 наперад. А ёсць тэмы, дзе трэба лавіць хвалю, но мы абслугоўваем жыццё людзей, мы людзі, у якіх ёсць голас, так, і ёсць навык пісання. Гэта наша служба. Правильно, ну як журналіст, ён служыць людзям, гэта таксама пісьменнік, аўтар нон-фікшн, укладальнік, чалавек, які працуе з дакументамі. Гэта не тое, што мы там такія, значыцца, самарэалізуемся, але найперш табе даў нехта там голас, значыць, гавары. Табе дадзены талент збіраць дакументы, збірай, таму што гэта ўсё трэба. І трэба лавіць хвалю, калі людзям зараз цікава, калі людзям зараз гэта патрэбна. Вось я прыкладам са сваёй тэмай 20-30-е гады, я разумею, што як толькі пераможа рэвалюцыя, вось гэтая хваля цікавасці цяпер да таго перыяду, да 37-го года, гэты гештальт быў намі не закрыты, это было намі ўсё не перажыта. І яно закроецца разам з перамогай. І гэты перыяд будзе цікавы ўжо цяпер спецыялістам, студэнтам, тым, хто вывучае, але для шырокага кола гэта будзе дастаткова спецыяльная веда. Таму я вельмі спяшаюся зараз выдаць сваю кніжку апошнюю з задуманых пра 20-е, таму што я разумею, што вельмі хутка хваля сыдзе, а мне хочацца ў яе трапіць, у гэтым няма нічога дрэннага, гэта добра. Калі ў людзей ёсць запыт, трэба туды пакласці тое, што чалавек можа прачытаць. А так, ведаеце, што сядзець на гары там і не трапляць у хвалю, ну, навошта это? Вы лічыце, што будзе перамога і вось гэтая цікавасць да 30-х гадоў, калі былі такія жахлівыя рэпрэсіі на Беларусі, яна знікне, а як жа асэнсаваць гэта ўсё? Вот чым нас папракае заўсёды Дашкевіч, што мы не асэнсавалі яшчэ Курапата. Так мы вот цяпер іх асэнсоўваем, і цяпер ёсць час на іх асэнсаванне. І вот этой лекцыі ў дварах, вот этой тэксты шмат, якіх дзе імена стаяння на Курапатах, гэта ўсё ў гэтым, але шырокія масы, так, яны гэта ўсё асэнсоўваюць менавіта цяпер. А калі мы пераможам, мы будзем асэнсоўваць тое, што з намі адбылося, таму што мы самі перажылі 37-й год цяпер. І мы цяпер павінны зразумець, што гэта віна незакрытая гештальта тагачасна, і што мы скончым, нарэшце мы ж пераможам не толькі 26 год Лукашэнкі, мы ж пераможам СССР нарэшце внутри себе. Вось. І мы ўжо будзем рэфлексаваць над тым, што адбылося, таму што 40 000 чалавек прайшлі праз рэпрэсіі, 40 000. А 9, 10, 11 жніўня, гэта ўсё трэба будзе асэнсоўваць. Это кожна ад чалавека, кожнаму трэба будзе і не толькі ў ножкі пакланіцца, а згадаць, успомніць, даць яму падтрымку і цепло, бо цяпер жа не ўсе на свету, людзі ж запалоханыя, шмат хто. А это і людзі, якія зніклі. Вот это 80 міфічных чалавек, пра якіх вельмі шмат казалі у першай палове жніўня, вось з 10 па 18. І проста гэта сышло з публічнай прасторы. Ну, я ведаю некалькі версій, чаму гэта сышло. Але у нас не 5 забітых. У нас не 5 ахвяр. І трэба будзе, канешне, у першую чаргу асэнсоўваць свой 37-й, які мы перажылі і яшчэ перажываем, яшчэ невядома, чым это скончыцца. А ўжо той 37-й гэта будзе спецыяльная веда, і гэта правільна. Вал піша: я прачытаў ваш твор, Ганна, а вы маеце рацыю. Не ведаю, які твор не удакладніў, ну, можа быць, вы разумееце, пра што гаворка. Ольга Клім віншуе вас з днём народзінаў вашага брата. Майя Кедо піша: заўважаю беларускіх пісьменнікаў гадоў Адама Міцкевіча, але цяперашнія мяне не вельмі радуюць. Ну, што ж зробіш?
Ну, калі прыкладам Адам Міцкевіч чытаецца і калі ён добра чытаецца, то сапраўды цяпер цяжкавата падабраць каго-небудзь, хто пісаў бы у стылістыцы Адама Міцкевіча, так? Ну, я думаю, што класічныя творы, так, і там тая ж літаратура 60-х з пэўным рамантызмам і з яшчэ такой добрай класічнай адукацыяй літаратурнай, пісьменніцкай. Гэта вось Алесь Адамович добра кладзецца сюды, так, Барадулін, безумоўна, Вярцінскі, безумоўна, Рязанаў, безумоўна, а пачаць можна з Міцкевіча, а 60-мі прыцягнуць, калі цяперашнія, сучасныя яшчэ неяк не трапляюць. Ну, закончым мы нашу размову тым, што будзем спадзявацца, што рэпрэсіі будуць, як это кажуць, што нас не забівае, робіць нас мацнейшымі, то рэпрэсіі толькі дададуць імпэту творчага творчым людзям Беларусі. Жорстка вы выразілі рэпрэсіі і так аптымістычна. Ну, імпэту не імпэту, але такого грунту для разважання, асэнсавання туды. Такім чынам, вот адна з 3 кніг, якія сёлета, дзякуючы спадарыне Ганне, пабачылі свет, Янка Купала, выбраныя творы. Гэта моя кніга, ужо падпісаная, але вы можете здабыць, я думаю, што в Акадэм-кнізе, там яшчэ дзе. Ну, а я яшчэ раз прарэкламую нашу з Максімам Гаруновым кнігу. Нагадаю, што засталося менш ужо за 100 асобнікаў, і мы вырашылі, што выдаваць дадатковы наклад мы не будзем. Працуем над другім томам, Ганна Константиновна над нулявым. Спяшайцеся. Купала, ідэя, добрыя падарункі да Новага года. Дзякуй вялікі, Ганна Севярынец, Зміцер Лукашук у сумесным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы. З надыходзячым.